Не якостью, дык колькостью. По таким слоганам проходит сёлетняя нарыхтоўка цукровых буракоў у адкрытым акцыянерным таварыстве «Аснежыцкая». Пасяўная плошча пад гэтую культуру тут павялічылася амаль на траціну, а яшчэ дабіліся павышэння ўраджайнасці на 100 цэнтнераў з гектара. Каторы год запар за імпартным насеннем тут займаюцца вырушэннем сыравіны для Жабінкаўскага цукровага завода. Мы посеяли вовремя, мы посеяли по всем технологическим процессам, все хорошо, но погода сделала свои коррективы. Выдуло у нас 14 гектар, из 350 осталось 336 гектар. Свекла еще растет, и процент сахара в клубне немножко не дотягивает до нормы. Но урожайностью перекрывается тот недостаток сахара, который мы имеем. Значит, на выходе в плюсе гораздо больше, чем в прошлом году. З сёлетняга плана здачы цукровых буракоў, які складае 11,5 тысяч тонн, Аснежыцкая ўжо поставила на завод у Жабінку больш за палову. Агульная ж вага мясцовых салодкіх корнеплодаў перавысіць даведзены план удвая. Мы будем иметь где-то порядка 1 200 000 – 1 400 000 в денежном выражении, что по рентабельности это где-то около 28–32%. Ну, это на выходе, потому что мы только убрали третью часть еще, а еще впереди 2/3. У Пінскім раёне, акрамя Аснежыцкага, цукровыя буракі вырошчвае таварыства «Свакоўскае», у якім таксама было высаджана 350 гектараў. Разам з суседзямі са Столінскага раёна сабраны ўраджай яны везуць на бліжэйшы пункт прыёму, які знаходзіцца ў Пінску. Прыём буракоў тут пачалі 21 верасня. На сегодняшний день у нас уже принято около 19 тысяч. 10 тысяч лежит на хранении, 9 тысяч отгружено на сахарный завод. Уже к уборке приступили все хозяйства, 4 хозяйства. Задействовано транспортных средств где-то около более 25 единиц. 13 индивидуальных предпринимателей и 4 организации. А гэты самы буйны ў вобласці пункт прыёму буракоў на Жабінкаўскім цукровым заводзе. Сюды пастаўляюць сыравіну з усіх кропак рэгіёна. Першая ступень – праверка на цукрыстасць і забруджанасць. Далей і ачыстка, і на завод. Тут з буракоў дабываюць сок, з якога і вырушваюць цукар. А вось жум, які застаецца пасля перапрацоўкі, выкарыстоўваюць у гаспадарках як корм. Мы только начали получать сырье, работаем неделю буквально, мы еще, свекла меняется, поэтому что-то уверенно сказать, какое качество мы пока не можем. Но знаем точно, что Белоруссия без сахара не останется в любом раскладе. Благодаря модернизациям у нас производительность 10 400 переработки сахарной свеклы в сутки. Мы получаем 1400 тонн ежесуточно белого сахара. Сезон длится 2–2,5 месяца. За гэты час тут паспяваюць нарыхтаваць столькі цукру, што яго капае не толькі на патрэбы краіны, але і ў замежжа адпраўляюць. Доля экспорту 50%, геаграфія звыш 20 краін свету. Што тычыцца уборкі буракоў, то тэмпы ў вобласці будуць нарошчвацца. Паступова ўсё больш гаспадарак далучаецца да работ. Евгения Мороз, Тетяна Будгусей, Владимир Казаков, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».